Серада 11 кастрычніка. На Белсаце кароткі выпуск навінаў. У студыі для вас працуе Александр Баразенка. Вітаю. Рэжым задумаў зачыстку рэлігійных арганізацыяў. Схема выпальвання рэлігійнага поля будзе падобная да ранейшай зачысткі палітычных партыяў. Спачатку змены ў заканадаўства, пасля абавязковая перарэгістрацыя, якую пройдуць толькі лаяльныя. Сёння гэтак званая палата прадстаўнікоў разгледзіць дакумент аб змяненні законаў у пытаннях дзейнасці рэлігійных арганізацыяў. Асноўная частка новага закону – новыя забароны і падставы для ліквідацыі рэлігійных арганізацыяў. Цяпер у месцах набажэнстваў будзе забараняцца выкарыстанне любой нерэлігійнай сімволікі, а зліквідаваць царкву змогуць за дыскрэдытацыю дзяржавы, дзейнасць супраць Рэспублікі Беларусь, яе ўнутранай ды знешняй палітыкі і канстытуцыйнага ладу. То бок за любую дзейнасць і выказванні, што не спадабаюцца рэжыму. Працоўная група ААН у справе дэспатычных затрыманняў прызнала, што ўлады Беларусі парушылі міжнароднае заканадаўства ў галіне правоў чалавека, калі кінулі за краты журналіста Ігара Лосіка. Арышт і ўтрыманне пад вартаю спадара Лосіка былі заснаваны выключна на ягонай журналісцкай дзейнасці і ажыццяўленні ім свабоды выказвання думкі і свабоды аб'яднанняў. Ігара Лосіка асудзілі на 15 гадоў пазбаўлення волі ў гэтак званай справе Ціханоўскага. Цяпер журналіст адбывае пакаранне ва ўмовах узмоцненага рэжыму ў Наваполацкай калоніі. Пазней на 2 гады калоніі была асуджаная ягоная жонка Дар'я Лосік. Пара разам выхоўвае малую дачку. 4 білборды на мяжы з Польшаю. У пункце пропуску Берасе-Тэрэспаль з'явіліся рэкламныя шчыты, якія маюць на мэце заманіць палякаў у Беларусь. На білбордах рэкламуюцца беларускія паслугі ў сферы касметалогіі і гінекалогіі, а таксама стравы нацыянальнай кухні і айчынная касметыка. На ўсіх плакатах выкарыстоўваецца лозунг «Нашыя цэны прывабнейшыя за вашыя». Пазней у тым жа пункце пропуску з'явіліся яшчэ 2 білборды з прапагандысцкімі наратывамі. Пра памеры заробкаў, адсутнасць павагі да правоў чалавека ды іншыя акалічнасці жыцця ў цяперашняй Беларусі, аўтары агітак вырашылі змаўчаць. Колькасць забітых у выніку нападу Хамасу на Ізраіль вырасла да 1200. Падчас агляду зачышчаных ад баевікоў тэрыторыяў лік ахвяраў працягвае ўдакладняцца. Паводле папярэдніх звестак, яшчэ больш як 3,5 тысячы асобаў параненыя. Напярэдадні журналістаў пусцілі ў кібуц Кфар-Аза, што месціцца недалёка ад мяжы сектарам Газа. Валанцёры з цэнтру ЗАКа знайшлі тут целы 200 ізраільцянаў, у тым ліку 40 дзяцей. Тэрарысты Хамасу забівалі жыхароў цэлымі сем'ямі. Ізраільскі афіцэр паведаміў журналістам, што целы некаторых забітых былі без галавы. Баі ў кібуцы працягваліся да раніцы 10 кастрычніка. Акрамя таго, у сетцы з'явілася фота кантэйнера са спаленымі целамі мясцовых жыхароў. Прадстаўнік арміі абароны на Ізраілю ў размове CNN назваў тое, што адбылося ў кібуцы, разнёю. Тым часам Ізраіль пераходзіць ад вызвалення сваёй тэрыторыі да фазы паўнамаштабнага наступу. Міністр абароны Яў Галянт заявіў, што вайна, цытата, можа зацягнуцца на тыдні ці месяцы. Аднак сектар Газа больш ніколі не вернецца да таго, што было раней. Пра гэта генерал сказаў на сустрэчы з ізраільскімі жаўнерамі. Вы бачылі, якую цану даводзіцца плаціць, і вы ўбачыце, як усё зменіцца. Хамас хацеў пераменаў у Газе, і яна зменіцца на 180 градусаў у параўнанні з тым, як меркавалі баевікі. Таго, хто прыйдзе абезгалоўліваць, забіваць жанчын, людзей, якія перажылі галакост, мы знішчым усімі сіламі і без кампрамісаў. Паводле апошніх звестак падкантрольнага Хамасу Міністэрства здароўя Палестыны, ад удараў па Газе ўжо загінулі 900 палестынцаў. І больш чым 4,5 тысячы атрымалі раненні. У Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў паведамляюць, што ўжо больш за 260 тысяч жыхароў Газы пакінулі свае дамы. З сектару Газа плануюць эвакуяваць дзясяткі грамадзянаў Беларусі. Іх вывезуць расійскім эвакуацыйным рэйсам. Пра дамоўленасць з расійскім бокам наконт эвакуацыі беларусаў распавёў консул Беларусі ў Ізраілі Станіслав Венцэль. З ягоных словаў, большасць ахвочых эвакуявацца – жанчыны і дзеці. Гаворка ідзе пра некалькі дзясяткаў асобаў. Дыпламат прызнаў, што праз цяжкую сітуацыю сектары Газа сувязь удалося наладзіць не з усімі беларусамі, што жылі ў гэтым рэгіёне. Тэрмін правядзення эвакуацыі нашых суайчыннікаў у пасольстве Беларусі пакуль назваць не могуць. У Быхаве учора хуткасны цягнік на смерць збіў жанчыну. 82-гадовая мясцовая жыхарка спрабавала перабегчы пераезд на чырвонае святло перад самым цягніком.
Машыніст спрабаваў пільна затармазіць, але пазбегшы трагедыі не ўдалося. Пенсіянерка загінула на месцы. Высокая цена пікніка. У Аргентыне ўспыхнулі маштабныя лясныя пажары. Меркаваная прычына – спроба 27-гадовага мясцовага жыхара згатаваць каву на вогнішчы ў лесе. Полымя ахапіла правінцыю Кордоба ў цэнтры краіны. Мясцовыя ўлады праводзяць эвакуацыю насельніцтва. Ратаўнікі выкарыстоўваюць у тушэнні пажару авіацыю, але пераадолець стыхію пакуль не ўдаецца. Падазраванага ў ненаўмысным падпале затрымала паліцыя. І гэта ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Заклікаю вас пры ўмове, калі для вас гэта бяспечна, ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Поўная інфармацыйная карціна дня, як заўсёды, у вечаровым выданні аб'ектыву і студыі Белсат. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.